Павел, вітаю, ведаю, што давялося перанесці міжнародны джазавы фестываль у Белдзяржфілармоніі Сакс-форум Мінск-2020. Ці вызначылі ўжо калі мы убачым форум, калі ўсе прыхільнікі джазу збяруцца ў зале? Мы таксама сочым за сітуацыяй у свеце і за сітуацыяй у Беларусі. Больш за ўсё сочым. На дадзены момант дата не вызначаная, але трымаем руку на пульсе. Як толькі будзе мажлівасць, мы адразу аб'явім новую дату. Зараз знаходзіце іншыя фарматы і спрабавалі выступіць онлайн. Падзяліцеся, як гэта граць без публікі, у чым адрозненне? Ну, адрозненне, канешне, мацнейшае, бо больш выкананне онлайн больш нагадвае запіс на студыі. Ты такі больш засяроджаны, больш камунікуеш менавіта з музыкамі і, можа быць, менш намагаешься спадабацца. Хаця звычайна, калі ёсць публіка, ёсць такая, ведаеце, гэта ўсё ж такі ўзаемаабмен энергіі, і ты як бы адчуваеш, што зараз вітае гэтай нейкія флюіды ў зале. Канешне, падчас онлайн-выступаў такога адчування няма, гэта крышачку іншая атмасфера. А нейкія пытанні гледачы, слухачы могуць падчас гэтых выкананняў задаваць? Нейкая зваротная сувязь усё ж прысутнічае? Прысутнічае, безумоўна, але мы ўсё адно не можам бачыць твараў, не можам абдымацца, гэта маё самае улюбёнае. Не можам ціснуць рукі, не можам смяяцца, не можам апладаваць, то ты можаш сабе гэта толькі ўявіць. Тэлеканал Беларусь-3 хутка пакажа ваш канцэрт «Аўтсайдеры». Чым гэта выступленне адметна для вас, для тых выканаўцаў, якія прымалі ў ім удзел? У некалькіх словах праанансуйце. Я праанансую. Справа ў тым, што гэта чым менавіта выбітны гэта канцэрт, акрамя таго, што это цалкам аўтарская музыка. Першы раз у жыцці мы працавалі з такой прафесійнай камандай, як LiveSpot, і якасць і гука, якасць самой працы, якасць карцінкі, яна дазволіць нам нарэшце выдаць з гэтым канцэртам нават DVD. Цікава. Такім чынам, хто не зможа паглядзець канцэрт на нашым тэлеканале, зможа набыць у якасці DVD-дыска ці ў сваю калекцыю? У калекцыю так, але першапачаткова зайсці ў 22:20, уключыць БТ3 і паглядзець усё ж такі канцэрт. Калі гэтая сітуацыя не ўнясе свае карэктывы, абавязкова ў гэты час будзем глядзець канцэрт. Вашы аўтарскія кампазіцыі гучаць у праграме, наколькі я разумею, так? Так, цалкам, так. А колькі год вы пачалі сачыняць музыку і як на гэта рэагавалі вашы блізкія? Цяжка сказаць, у колькі год, мне здаецца, там ад першага моманту, калі ты там націснуў першую клавішку на піянінка, там пачалося штосьці, там нейкія спробы, а што, калі націснуць гэта, а пасля гэтую. Мне самому асабіста здаецца, што если там на такую шырокую аўдыторыю я вынес гэтую праграму каля 19-20 год, і першы чалавек, якому я тады паказаў, гэта быў гітарыст этна-трыя Троіцы Юрый Змітраев. Ён мяне тады моцна падтрымаў, і таму вось першая аўтарская там цалкам праграма пабачыла свет дзякуючы падтрымкі маіх тагачасных сяброў і калегаў. Дзякуй, Павел. Ведаеце, гэтае становішча дае магчымасць трапіць у госці да тых выканаўцаў, да тых людзей, з якімі мы сустракаемся недзе на канцэртных пляцоўках, у вялікіх такіх залях. А тут вось так у вас на кухні. Я, між іншым, запрашаў, але сказалі, што будзе лепей на фоне філармоніі даваць інтэрв'ю першае. А сёння толькі не хапае. Ці ёсць у вас кубачка гарбаты, каб мы маглі разам... У мяне ёсць каплі сасудасуджваючыя ў нос. Ну, у прынцыпе, таксама можна выпіць. Дзякуй за добры настрой. Чакаем канцэрт і да пабачэння.